Кніга прарока Ісаі, раздзел 40. Пацяшайце, пацяшайце народ мой, кажа Бог ваш. Прамаўляйце да сэрца Єрусаліма і крычыце да яго, бо скончылася ліхота яго, адпакутавана правіннасць яго, атрымала з рукі Господа падвойную кару за ўсе грахі свае. Голас таго, хто кліча ў пустыні: рыхтуйце дарогу Господу, прастуйце сцежкі на пустыні Богу нашаму. Хай усякая яма будзе засыпана, і кожная гара і ўзгорак хай будуць паніжаны, і крывізны хай стануць роўнымі, а церні гладкімі дарогамі. І аб'явіцца ласка Господа, ды таксама ўбачыць кожнае цела, што сказалі вусны Господа. Голас кажучага: крычы, а я сказаў: што маю крычаць? Кожнае цела — трава, і ўся яго слава, як кветка палявая. Высахла трава, і завяла кветка, бо дух, вецер Господаў падуў на яе. Сапраўды, народ ёсць сена. Высахла трава і завяла кветка, слова, аднак, Бога нашага трывае вечна. Узыдзі на высокую гару ты, што абвяшчаеш добрую навіну на Сіёне. Падымі мужна голас твой, ты, якая абвяшчаеш добрую навіну ў Єрусаліме. Падымі голас, не бойся, кажы гарадам Юды: вось Бог ваш. Вось Господ Бог прыходзіць з моцай, і плячо яго заваладарыць. Вось адплата яго з ім разам, і перад абліччам яго ўзнагарода яго. Як пастыр пасе статак свой, заганяе рукою сваёй ягнят, ды прыціскае іх да грудзей сваіх. Сам носіць матак. Хто змераў жменяй воды, ды хто далонню змераў нябёсы? Хто меркаю ахапіў глебу зямную? Хто зважыў на вагах горы і на шалях узгоркі? Хто пакіраваў духам Господа, або хто быў дарадчыкам яго? З кім ён раіўся і хто вучыў яго, і хто яго настаўляў на шлях справядлівасці і перадаваў яму веды, ды паказаў яму дарогу разважлівасці? Вось жа народы, як кропля ў пасудзіне, і ўважаюцца як дробка парахна на шалях, і астравы, як пылінка малая. І Лібана не хопіць для падпалу, і жывёл яго не хопіць на цэласпаленне. Усе народы перад ім, як быццам іх няма, за нішто і за марнасць уважаюцца ім. Дык каму падобным зробіце Бога, або які абраз прымяркуеце яму? Скульптуру адлівае рамеснік, залатых спраў майстра пацягвае яе золатам і бляшкамі срэбранымі срабрыцель. Вельмі бедны, каб пасвяціць дрэва негніючае, падбірае сабе мудрага мастака, каб паставіў статую, якая не пахіснулася б. Ці вы не ведаеце? Ці вы не чулі? Ці вам не было абвешчана ад пачатку? Ці ж вы не зразумелі асновы зямлі? Ён ёсць той, хто сядзіць над колам зямлі, і жыхары яе, як саранча перад ім. Хто расцягнуў, як парус, нябёсы, і раскінуў іх, як палатку для жытла. Ён князёў зводзіць на нішто, суддзяў зямлі робіць марнасцю. Ды вось нават не пасаджаныя, нават не засеяныя, нават не закараніўся іх камель у зямлі. Раптам дыхнуў на іх і павысыхалі, і віхор, як салому, панясе іх. Дык да каго ж вы прыпадобніце мяне, каб быў я яму быццам роўны, кажа святы. Падыміце вочы вашыя да вышыняў і паглядзіце, хто стварыў гэта. Той, хто парадкам вядзе іх войска і заве іх па імені. Дзеля такой вялікасці, моцы і магутнасці і дужасці яго аніводнага не бракуе. Чаму кажаш Якубе, і ты гаворыш Ізраэлю: схавалася дарога мая перад Господам, і суд мой прайшоў міма Бога майго. Ці не ведаеш, або ці не чуў? Бог, спрадвечны Господ, які стварыў межы зямлі, ён не спыніцца і не стоміцца і не зняможацца. Немагчыма спасцігнуць мудрасць яго. Ён дае знямогламу сілу, а кволаму моц павялічвае. Хлапчукі аслабнуць і знямогуцца, ды юнакі паваляцца ў стоме. Тыя ж, што даверыліся Господу, адновяць сілу, атрымаюць як арлы крылы, пабягуць і не стомяцца, пойдуць і не саслабеюць.